размова вакол нового перекладу такой вядомой польской книжки для детей и не только для детей. И я думаю, наши сегодняшние удельники раскроют многие секреты, таямницы для широкой публики. Тому, коли ласка, запрошаю удельников этой импрезы. Марина Козловская, Кристина Дробыш и Лилия Ильюшина, Крыласка. И передаю тогда микрофон одной из вас. Ну что, привітання господарства. Я почну. Мне посадили посередине, тому я и тому я модератор. Сябры, вось Павел почал свою промову с того, что эта книжка для детей не только, и мы бы хотели засяродзіцца менавіта на теме подлеткавай литературы, на рецепции перекладу подлеткавай литературы на беларускую мову, крышечку поразмаўляць про гэта, але агулам мы збіраемся быць такой віньеткай, якая будзе подводзіць нас до прэзентацыі аўтара кнігі по перакладу Карнеля Макушынскага «Д'ябал 7-го класу». І гэта яшчэ адзін такі, на мой погляд, цікавы паварот, у якім выглядзе наогул мусіць быць падлеткавая кніга. Папера, электронка альбо аўдыо. І тут мы ўжо можам казаць больш-менш сур'ёзна, грунтоўна, таму што аўдыо-версія гэтай кнігі ўжо зробленая. І вось акурат Кристина падрабязней раскажа пра аўдыо-версію, запіс, пачытае. Ну, вернемся, до дискуссию на конт подлеткавай литературы, потому что коли мы не знакомые, меня звать Кристина Дробыш, я одна со стваральниц проекту «Книжный воз». Мы робім кнігі для дзяцей і ў тым ліку для падлеткаў. І падлеткавая літаратура для нас акурат стала апошнім часам такім важным крытэрыем у стварэнні і падборы кніг, таму што падлеткавай літаратуры вельмі мала па-беларуску, напісанай па-беларуску, перакладзенай на беларускую. І вось мы сутыкнуліся з тым, што ёсць кнігі для дзяцей, гэта вершыкі, гэта казкі, народныя казкі, альбо перакладныя, іх сапраўды шмат, з класнымі ілюстрацыямі. І вось дзіцёнак расце, ему это падабаецца, мы ствараем там максімальна якасныя аўдыёверсіі, ён падрастае да пэўнага ўзросту, і там пачынаецца прорва, нічога няма. Ну, яно як бы ёсць, але гэта трэба прывесці і паказаць. Таму мы у гэтым годзе постараліся максімальна засяродзіцца на падлеткавай літаратуры, і таму вось «Д'ябал 7-го класа» нам прапанавала да стварэння аўдыёверсіі выдавецтва Гутенберг, і яно акурат трапілася ў нашу канцэпцыю вось гэтага падлеткавага года падлеткавай літаратуры. І хтосьці казаў, што гэта такая гісторыя, нібыта яна састарэлая, гэта падзеі адбываюцца досыць даўно, але для мяне гэта стала такім падлеткавым Шерлокам Холмсам. Яна такая трошки, прасцейшая, можа быць, гісторыя за такого эпічнага Шерлока Холмса. Вось, але нібыта, калі б у мяне Шерлок Холмс быў падлеткам, вось як у какой-нибудь брытанскай версіі, там чарговая серыя Шерлока Холмса, толькі ён у падлеткавым узросце, то гэта было б акурат адтуль. І вельмі класна пра кнігу ўвогуле напісаў спадар Валер Гапеев, который для мяне піша. Для мяне ён адзін з найлепшых падлеткавых пісьменнікаў, таму што ён порвал мое сердце своими первыми книжками, которые мы уже так само огучили. И он написал про то, что там есть такие нотки в этой книге, где ты на узроўні с головным героем, ты не так читач, который назирает сярэдзіны, там не сярэдзіна, а сбоку, ты нібыта адбываешься тут у истории, так само расследуешь. Тебя не трымаюць за дурня, за человека, который там ты просто не разумеешь, а ты паўнавартасны такі ўдзельнік гісторыі. Для нас было вельмі важна зрабіць эту аўдыёверсію, потому что, по-перше, зноў жа для падлеткаў, а по-другое, тому что, з такой гістарычна-дэтэктыўнай падлеткавай
Я беларускай літаратуры не дуже помню, хаця я, канешне, не эксперт беларускай літаратуры, калі спадары мне падкажуць, што яшчэ можна ўкінуць, я з задавальненнем. Дзікае паляванне так пачыналася. Маецца ўжо. Вось, таму мне б хацелася, канешне, па-першае, яшчэ паслухаць. Яна толькі учора з'явілася на кніжным возе. Сёння мы яе зарэлізілі, ўжо можна ісці слухаць. Агучыла лепшая, ну, для мяне это найлепшыя галасы кніжнага возу, але не магу сказаць, хто гэта па зразумелых прычынах. Ужо можна яе слухаць, і мне цікава, канешне, ці знойдзе яна сапраўды водгук, які знойдзе водгук у падлеткавай аўдыторыі беларускай. Вось. А можна адразу на удакладненне, а як вы гэтую зваротную сувязь збіраеце? Ну, што датычна там дзяцей, то, як звычайна, каментары ад бацькоў. А мае з задавальненнем, бла-бла-бла. Мы ведаем, што падлеткавая аўдыторыя адна з самых складаных. Гэта ўзрост, калі яны вельмі рэдка чытаюць тое, што ім прапануюць бацькі. І у нас тут две альтэрнатыўныя рэчаіснасці ўтвараюцца. Бацькі, які расказваюць, а мой з захапленнем чытаў, чытай, і вы не можаце гэта спраўдзіць, таму што вельмі рэдка вы бачыце тых дзяцей, пра якіх расказваюць. І ёсць самі падлеткі, якіх яшчэ знайсці, дагрукацца. Ну, гэта сапраўды. Мне быў любімы камент, который был под нашей апкой у Play Store, здаецца, там пришлось: «Мама просила написать». Я сказала, что это мой любимый коммент. Мне стал зразумелый ўзрост, думаю, класс, это круто. У мяне часам здараюцца такія вось сустрэчы з падлеткавай аўдыторыяй. Адна з іх была дзякуючы мінулым годам, дзякуючы музычнай школе імя Раменскага, дзе у нас была магчымасць проста паразмаўляць, што ўвогуле ім цікава, пра што яны чытаюць, чаго ім не стае, чаго бракуе, што, ну, как бы, аўдыо, электронна, в якім фармаце, ўвогуле зразумець, дзе падлетак у гэтай беларускай літаратуры, што ён там робіць, ці робіць ён увогуле там што-небудзь, ці проста там міма шоу і пайшоў. І гэта вельмі цікавая размова адбылася. І пазней школа Раменскага праводзіла конкурс, прысвечаны там штосьці навагодняе было мінулым годам, і пераможцы маглі трапіць на студыю ў якасці экскурсіі. Ну, мы падумалі, што проста глядзець, як гэта кніжкі пішуцца, давайце запішам. І дзве дзяўчыны, здаецца, там 14-15 гадоў, мы разам запісалі кніжку, сели. Гэта не быў просты досвед, адназначна. Але яны мне заадно накідалі проста спіс таго, што яны хочуць пачуць, што ім сапраўды зручна слухаць аўдыокнігі, таму што гэта... Можна слухаць музыку, можна слухаць аўдыо, ты не заўсёды можаш цягаць з сабой папяровую версію. Хтосьці, в прынцыпе, не любіць чытаць, хтосьці больш успрымае інфармацыю на слых, як музыку, як лекцыі. Таму, калі гэта такое паралельнае дзеянне, ты кудысьці ідзеш, ты едзеш на ровары, ты едзеш там на вучобу і можаш уключыць у навушніках максімальна якасны запіс, а падлеткі вельмі добра ведаюць, што такое якасць гуку. Таму мы стараемся акурат і ісці да гэтага максімуму і трымаць яго, і там ісці за тымі тэндэнцыямі, которые дае цяперашнія там тэхналогіі. І вось такія рэдкія размовы хаця б даюць разуменне, што, па-першае, гэта патрэбна. По-другое, я бачу конкретных людей, которым это потребно, которые могут еще и скласти запад, что я конкретно хочу почуть. И нечаканы для меня был запад, это пан Тадеуш. Але у гэтага ёсць тлумачэнне, што гэта ад падлеткаў беларускіх, которые навучаюцца ў Польшчы, пан Тадеуш у іх ёсць у праграме, але яны хацелі б яго паслухаць па-беларуску. Ім было б гэта прасцей, больш зразумела, тым больш, што там, ну, існуе там цудоўны пераклад. Я задумалась над этим. Ну так, і мы ж уяўляем пан Тадеуш, да, беларускія дзеці, якія пераехалі, не кожны вёз з сабой пана Тадеуша, штосьці не падказвае, да? Не кожны. А па-польску яго, здаецца, складаней, ну, нашмат складаней чытаць. І вы па-беларуску, шчыра прызнаюся, было не проста мне чытаць, ну, таму што тут трэба прывыкнуць да гэтай стылістыкі. І, дарэчы, яшчэ у часы акторства пана Тадеуша мы ставілі ў Купалаўскім тэатры, і гэта быў адзін з тэкстаў, который складаней за ўсё было вывучыць. Ён просто не клаўся ў галаву. Ну, дзякуй, Крысціна, літва отчизна моя, да, мы робім, як ты мне мілы. Марына, ты гадамі выкладала у падлеткаў. Ты выкладала беларускую літаратуру, герояў, сярод герояў якой малавата падлеткаў, так шчыра скажам. Вось калі мы
вернемся до того, что трошечки закранала Крысціна, казала, что кто той подлеток, про кого им читать, где шукать гэтые книги про подлетков. Як ты лічыш, у сучасным Белвіце, якімось ад 20-го стагоддзя да сёння, ці ёсць кнігі, якія сапраўды арыентаваныя на падлеткаў, і якога героя яны мадэлююць? Это хорошее питание, бо абсолютно погоджуся с Кристиной, с тем, что вельми дивная ситуация склалась с белорусскими подлетками, потому что их годовали до нейкага узроста, а после сказали, все, детству крышка. И идти уже в дорослое життя и кидать читать книжки никому не цікаво. Просто как бы, як будзе фарміравацца твоя система каштоўнасцяў, як ты себе ідэнтыфікуеш, каб літаратура табе ў гэтым нейкім чынам паспрыяла, дапамагла, падтрымала цябе і так далей. І ў нейкі момант беларускія дзеці апынуліся без беларускай кніжкі, калі гэта ім найбольш можа быць патрэбна, тому што пачынаецца крызіс. Кризис идентичности, кризис там, переходного узросту и так далее, а их начинают грузить некими дорослыми проблемами и пропонуют им выковать, почитать, заместо того, как нечто больше сумяшчальное жыццём им пропонувать. И это великая проблема, больше за то, это проблема, якая, як міна была закладена, мне здаецца, у школьную программу. Якая, ну, страшно, что скажу, але тым не менш, якая ніколі не арыентавалася на патрэбы дзяцей. І на тое, якія ўзроставыя асаблівасці ў гэтых дзяцей ёсць, і на тое, што жыццё змяняецца, і файна было, каб чалавек, беручы кніжку, мог сябе пазнаць у тых рэаліях, якія ў гэтай кнізе ёсць, і нейкім чынам сябе з героем адасаміць. Вось гэтых тэкстаў такіх крытычна мала у праграме, і, як мне здаецца, беларуская культура на гэта зрэагавала тым, што пачала перакладаць. Гэтаксама, як раней было з кніжкамі для дзетак. Бо спочатку переклады са шведскай, якасныя кніжкі, показаць, як гэта можна рабіць, а пасля свае сталі падцягвацца пад гэты фармат. Прикольно, што калі мы зірнём на гісторыю развіцця літаратуры, то як толькі беларусы атрымалі гэтае акно магчымасцяў, яны пачалі выхоўваць, мы пачалі выхоўваць сваё маладое пакаленне з гэтых чытанак для дзетак беларусаў, першае, другое, каб ты мог гэты свет нейкім чынам адаптоўваць. А ў 20-е, калі у літаратуру прыйшло новае пакаленне, маладнікоўцы, яны ўвогуле вырашылі, што гэтых вот камсамольцаў трэба браць в абарот, тых падлеткаў, якія могуць успрыняць новыя ідэалы. І была прям гэта стратэгічная гісторыя пра тое, што трэба ствараць такі пласт літаратуры прыгодніцкай, падлеткавай, для таго, каб фарміраваць тое пакаленне, якое ім было патрэбна. Цікава, што, напэўна, найлепшую на той момант падлеткавую кнігу напісаў Якуб Колас, і людзі старэйшыя яе чыталі ў школе, гэта на прасторах жыцця. Але тут вялікае пытанне, наколькі на сённяшні момант эта гісторыя здольная да актуалізацыі. Ну вось у меня таксама вялікае пытанне таго, што нібыта падлеткавае штосьці пра падлеткаў існуе, але рэаліі зусім іншыя цяпер. Ну то бок, наколькі ўсё гэта актуальна. Таму я адкрыла для сябе год таму першую кнігу Валера Гапеева «Пастка на рыцара». Я не зачапілася за назву, таму што ну, сейчас мне раскажуць пра какое-нибудь сярэднявечча, ну абсалютна. А потым я пачала чытаць, і хоць кніжка выйшла ў 2002 годзе, мы пакуль начытвалі, я была рэдактаркай гэтай аўдыёзапісу. Это был набор гісторый пра простыя падлеткавыя жыццёвыя сітуацыі, дзе ты, вот у тебя там разводзяцца бацькі, напрыклад,
альбо там здрада сябра, альбо там вось ты прыйшла на дыскатэку, і ты не самая там прыгожая дзяўчына. Вось такія простыя сітуацыі падлеткаў, пра которые ты забыўся ўжо даўно. Мы пакуль пісалі, мы злавілі сябе на тым, што пасля кожнага аповеду мы спыняемся такі: о, да, так ладно, мне таксама штосьці такое падобнае было, і раптам яно выклікае пэўную хвалю асацыяцыі. Вось такога кшталту кніг, вось такіх вы пашукаць. Вось мне здаецца, такога вельмі не хапае, которая б адказвала на пытанні сучаснага падлетка, не звязанае з тэхналогіямі, а хутчэй пра запыт нейкі чалавечы. І файна было б, каб аўтары гэтых падлеткаў сабе не мадэлявалі, мелі нейкі жывы узор, да? Каб гэта быў падлетак, не ўзор 50-гадовай даўніны з тымі запытамі яшчэ да царя Гароха. А вот той жывы, у якога вот зараз баліць. Таму падлеткавы, я за коміксы вообще. Не магчы, я не знаю, як зрабіць аўдыёверсію коміксаў, але мне здаецца, што калі хто-небудзь створыць комікс вот пра какую-нибудь дуже простую падлеткавую сітуацыю па-беларуску, гэта будзе дару, короче. Коміксы у нас наступная імпрэза, паслухаю. Дзякуй, Крысціна анансавала наступную, там не зусім пра падлеткаў, але я думаю, мы падштурхнем просто. Ужо запыт мусіць, там Кацярына стаіць, запыт мусіць быць прыняты. Я трошки зрэагую на папярэдняе, вось я так слухаю, і складаецца такое, прабачце, у мяне ўражанне, што усё было б класна, каб вось пачалі нашыя аўтары там пісаць, але перакладалася вось пра такое «Моя лыжка дзёгцю». Такіх кніжак у Белвіце стосы. Зайдзіце ў любую дзяжкнігарню і паглядзіце, колькі выдаецца кніжак пра звычайныя сітуацыі, звычайных падлеткаў, беларускімі аўтарамі напісаныя па-беларуску альбо напісаныя па-расійску, такіх кніг процьма. Гэта яшчэ, дарэчы, пытанне вельмі важнае ў кантэксце падлеткавай літаратуры, гэта пытанне інфармавання. Адкуль браць гэтую інфармацыю як падлеткам, так і бацькам і настаўнікам. Калі вы заходзіце ў дзяжкнігарню, вы бачыце адну прапанову, і гэта адзін сусвет. І там, правда, ёсць і гаджеты. Ну, правда, зайдзіце, пагартайце іх. Я уже не могу зайсці, просто в дзяржаўную кнігарню. Попросі пафотаць. І другі, і я б сказала, што вось гэты пласт, ён вельмі добра прадстаўлены. Іншае пытанне, і вось гэта сапраўды вельмі цікава, калі мы кажам, што падлеткавая кніга мусіць пазбягаць празмернага маралізатарства, вось там гэты каштоўнасны пласт амаль адсутнічае. Ну, гэта хутчэй вось проста пра жыццё, да? Калі мы кажам пра выданне пераклады альбо выданне ў незалежных выдавецтвах, альбо, ну, там, пераклады, да? То тут абсолютно іншы ракурс, што гэта хутчэй наадварот з такім вельмі часта з моцным пасылам такім. І вельмі абмежаваная гэтая колькасць тады перакладаў, колькасць арыгінальных тэкстаў. І часам мы тады трапляем у тую ж самую пастку, калі мы кажам, бывае там кніжка, якая выйшла там у выдавецтве X, яна мусіць быць прачытаная беларускім падлеткам, таму што іншага няма. І мы не ставім пытанне пра якасць. Вельмі часта, на жаль. Калі іншага няма, калі гэтых кніжак, я больш-менш так сур'ёзна гэтым займалася, 20 назову, да? Значит, звычайны чалавек, назові 10, з іх будзе дасяжнымі, мы не забываем яшчэ пра тое, што калі кніжка выйшла, наклад разышоўся, знайсці яе мала магчыма. Это значыць, што ў сваім адпаведным узросце той падлетак прачытае гэтых кніжак там 2,5. І в гэтым плане класна, што ёсць кніжны воз, дзе гэта ўсё захоўваецца, можна спампаваць, чытаць. У нас нават ёсць асобны раздзел 12+. Это вось тое, што ўжо такой для больш-менш асознанага, скажем так, усвядомленага ўзросту, і мы стараемся рабіць падборкі на сетках просто, вось такое конкретно для падлеткаў, для малечай, для дарослых будзе скора, як высветлілася, для дарослых ёсць што паслухаць і ў нас. Але выбіраеце вы самі зноўкі, правильно? Ну, конечно.
Пакуль што. Калі мы будзем мець бібліятэку там у 500 кніг, напрыклад, тады мы будзем хадзіць да экспертаў, пытацца, што з 500 кніг вы можаце параіць на сёння, напрыклад, вось гэтай нагоды. А пакуль што самі. Все самі, на тым і стаім. Марына, скажы, калі ласка, зноў вяртаючыся да твайго досведу, падлеткі, з якімі ты працавала, дачынялася, што ў іх топ уваходзіць? Ці сапраўды ёсць запыт на тую самую падлеткавую літаратуру? Альбо людзі, якія ўжо дараслі да 14, 13-15 гадоў, спокойна чытаюць сабе той, што мы называем дарослай літаратурай, і можа ім проста не патрэбная. Спокойно не читаем, тому что не умеем. Тому что так побудована на сегодняшний момент программа по литературе, неважно якой, по русской, ці там по белорусской, что люди дорастают до дорослого взроста, не умеют читать. Бо яны, в принципе, не читают, бо можно зернуть подручник, там им перакажуць про что там это все было. А комплекс тэкстаў, якія прапануюцца, яны цяжка зацікавіць капітанскай точкай. І калі табе не тлумачыць навошта ты сёння як бы не гуляеш у танчыкі, альбо што яны там гуляюць, да? А сидзіш і мучаешся у 12 гадоў з капітанскай дочкай, альбо яшчэ горш там з чым-небудзь про войну или так далее, то ты будешь бегчы ад гэтага самага чытання. І для того, каб памяняць сітуацыю, як мне здаецца, па-першае, трэба вучыць людзей, успрымаць нейкім чынам тэкст і бачыць, што ў гэтым тэксце адбываецца, як ён пабудаваны, пра што гэта і навошта на маленькіх тэкстах. І гэтыя тэксты павінны быць 100% звязаныя з жыццём і з каштоўнаснай сістэмай і з інтарэсамі людзей, якіх мы вучым гэтыя тэксты успрымаць. А ёсць людзі са сваімі патрэбамі. Вот яны абсалютна аддзеленыя ад грамадства. У бацькі там самі сабой, да, гэта ўзрост, калі ты ўжо пачынаеш ціхарыцца. І літаратура гэта не тая крыніца, якая можа даць табе адказы на пытанне на сённяшні момент. Бо табе прапануюць важныя класічныя тэксты, але гэта тэксты для дарослых, дзе патрэбен вельмі якасны каментар ад добрага настаўніка, каб тебе в прынцыпе было зразумела, навошта ты проводник, по сути. Да, что ты идешь в белорусской литературе, ты идешь по пекле 100%, и тебе нехто Вергілій тебе повинен нейкі весці праз гэта ўсё. Але гэта будзе важна, але не для душы. А каб знайсці адказы на пытанні, якія тебе хвалююцца, што хвалюе? Ну, хвалюе ідэнтычнасць хвалюе. Хто я, дзе я, з кім я, навошта я, каго я мушу кахаць альбо не кахаць, чаму я правільны ці неправільны, а які я і гэтак далей. І вот як бы літаратура, класна пра гэта думаць, чытаючы, не ведаю, ліквідацыю Быкова. Але вельмі складана себе на гэтае месца паставіць. І тут акурат трэба заняць гэтую нішу для таго, каб класічныя тэксты было проста лягчэй успрымаць. Але мне здаецца, я не ведаю, я не пісьменніца, але мне здаецца, што пісаць для падлеткаў дуже складана. Безумоўна, потому что это заўсёды змадэляваны падлетак. Ну так, потому что ты ж ужо не падлетак, ты уже ведаеш адказы на гэтыя пытанні, ты ўжо как бы там... Ты не ведаеш ніколі. Ты не ведаеш, а я не ведаю. Я, в принципе, ведаю мало письменников, которые писали вот классно для подростков. Мне было дуже цікаво з ними поразмовляти. Як это, з чого починати? Жвалевский, Пастернак. Ну, как поразмовляти? Да, пакуль, на жаль, складана, але можна паглядзець у іх шмат інтэрв'ю, калі ўжо казаць пра тых, хто сапраўды працуе з падлеткамі і вельмі файна гэта робіць. Берем кола беларускіх аўтараў, то гэта відавочна. Класна, што ты, Марына, гэтую закранула тэму, бо, паглядзіце, сапраўды, Васіль Іванович Чарнушка, першае каханне і зусім, яны падлеткі.
Хто з нас, коли читав, сприймав їх як падлетки? Я докладно Ну, ні. я только так и интерпретовала с людьми этот текстом. Да все будуется тому, что не подлетки. Все на новой земле отбывается простое, что как бы им по 16 там. Я гэта зразумела толькі, калі паслухала ваш падкаст. Толькі зараз. Ясно, что с подлеткавай книгой ёсць вялікая праблема актуальнасці. Нават самыя класныя сусветныя узоры састарваюць хутчэй, чым з'яўляецца нешта ім на змену. Гэта відавочна. І шмат хто кажа, што у нас просто пакуль не развіты рынок, што подлеткавая літаратура моцна завязаная на маркетинг, на адпаведна масавае набыццё, і пакуль у нас такога пласта няма, то не будзе і подлеткавай кнігі. І гэта вельмі нішавы прадукт, і правда, калі паглядзець там сусветныя тренды, пэўны там час рос попыт на гэтую кнігу, зараз ён стабілізаваўся, такая свая не надта вялікая ніша, але тым не менш яна ёсць, гэты запад ёсць, і калі б казаць там пра штосьці новае і свежае, не пра людзей на балоце, не пра Васіля, і нават не пра Янку Маўра з палескімі робінзонамі і таварыствам ваяўнічых тэхнікаў, а штосьці сапраўды актуальна і свежае. Што ты апошняе чытала, што можаш параіць? Прям пораить. Пораить Соню, которая стоит. Бо эта книга может отгукнуться людям с розным набором травматичных досвідаў. І вельмі файна, што мы ў працэсе траўмы ўжо спрабуем все-таки нейкім чынам з гэтай траўмай разбирацца, тому што зразумела, што все это з гадамі копіцца. І чым раней мы пачнём дэтраўматызаваць сваё грамадства, гэта значыць, што мы мусім пра гэта проста пачаць размаўляць. Бо настолькі баліць, што ты не можаш размаўляць, але трэба нейкім чынам хаця б пачаць гэтую размову. І мне здаецца, што гэта кніга, якая рознага кшталту балючы гэты досвед, яна яго агучвае. Это признание того, что, глядите, мне кепска, что у мяне ёсць гэтая траўма, і давайте з гэтай траўмай працаваць. Як траўма падзей 2020 года, у якія гераіня гэтай кнігі трапляе як падлетак, так і траўма фізічнага стану, і гэта робіць гэтую кнігу больш універсальнай. Бо яна это классное сполучение, якое може дазволіць кнізе застацца у літаратуры і стаць кананічнай кнігай. Калі ёсць гістарычны кантэкст, але ёсць нейкія базавыя універсальныя штукі, якія дазваляюць гэтай кнізе. Не гэтай канкрэтна можа быць, але любой гіпатэтычнай кнізе застацца ў гісторыі літаратуры. Дзякуй, сябры, вядзецца пра кнігу «Соня, стой», якая выведзеная таксама выдавецтвам «Гутенберг». Вось акурат Андрэй Бондаренко трымае яе ў руках. І дзякуй выдавецтву «Гутенберг», якое, бачыце, паяднала у сваіх выдавецкіх планах кнігу Карнеля Лопушынскага, класіку польскай літаратуры пра дзяцей, кнігу, якую абавязаныя прачытаць усе польскія падлеткі. Насамрэч, і гэта, дарэчы, вельмі спрашчае жыццё для тых, хто пераехаў нядаўна і не мае дастатковага ўзроўня мовы, можа звяртацца па дапамогу да беларускай версіі, яшчэ і да агучкі. Гэта такі выліцца, дапамога. Ну, а для тых, хто не пераязджаў у Польшу, гэта магчымасць проста спрычыніцца да добрай, ужо праверанай часам кнігі. І ў той жа час выданне абсалютна сучаснай, абсалютна беларускай па задуме, па кантэксту кнігі. Так што дзякуй выдавецтву «Гутенберг». Крысціна, я так адчуваю, што час уже нам пачытаць. Зачытаць. Слухайце, я тут пакуль сидела, думала, што мой голос не гучыць у гэтай кнізе. Я просто была, как бы так скажем, менеджеркой этой книги. Я бы хотела зачитать, напомню, цитату, которая мне дуже сподобалась, як той же
Поліграфею звярнуў увагу на сваёй рэцэнзіі на такія вострыя моманты, нейкія гумарыстычныя, которые там абароты, которые ў кнізе сустракаюцца. І там я парачку адтуль, а потым я просто, магчыма, хацела включить частку того, что агучана, просто каб вы пачулі голос, это приемный, просто как это, как говорится, как Христос пятками пройшоў, вось так гучыць голос одного из моих любимых дыктараў, голос адзін з галасоў кніжнага возу. Так, вось тут у мяне было. Некалькі цытатаў просто пра вострасць мовы я не параўноўвала з арыгіналам, але мне здаецца, што тут наўрад ці перакладчыца села і прыдумала вот гэтыя вострыя абароты. Гусоўскія былі добрасумленныя шляхты, але нават той барадач у даспехаў мусіў часта грызці ўласную бараду замест марцыпанаў. А бабки на портретах зусім не сцякаюць паважнай тлустасцю, а жыва прыпамінаюць постаццю рыцарскія дзіды. Это очень... вельмі шмат такіх смачных параўнанняў, і хорошае было... Панна цудоўна... Там, яшчэ, што мне спадабалася ў гэтай кнізе, это такая тонкая гісторыя кахання, яна нібыта... Мне было адчуванне, што я гляджу такое, раптам мяне пераключае ў нейкі момант, там заіграла музыка какая-нибудь з такого кіно, і яны глядзелі доўга адно на аднаго, і свет запаволіўся. І чамусьці іх гэта паддавала такую хумарку гэтай гісторыі, таму што гэта такія гіпертрофіраваныя рэакцыі девочкі, которая такая вся... Калі падае ўжо там страчвае прытомнасць, она ўжо страчвае прытомнасць там на падлогі просто. І ён, у которого свет заміраў просто, таму што раптам пабачыў жанчыну, которая просто там раз і ўжыла его за грудкі, ну, маральна, канешне, вобразна. Панна цудоўна бачыла, што Адась ужо згінуў, і калі яшчэ дыхае, дык толькі па звычцы. Яна зрабіла заклапочаную міну, якая мусіла азначаць, нібыта ёй невыносна прыкра, што яна сее такое знішчэнне, што гэты сімпатычны малады чалавек трапіў у зону паражэння. Міна павінна была азначаць: «Ах, такі ўжо мой нешчасны лёс, на каго зірнуў, той памірае». Адась, правда, яшчэ варушыў вачыма і вуснамі, нават злёгку махаў рукой, але ніхто б не здзівіўся, калі б ён запытаў, як прайсці да крамы дамавіну. Ён сам сабе здзівіўся, бо быў нязмерна спрактыкаваны ў сардэчных справах. 3 гады таму, таксама летам, ён настолькі згубіў сваю разумную галаву, што на левым плячы, бліжэй да сэрца, выразаў сабе сцізорыкам ініцыялы З.Г. Зося Гурска. Хай яна будзе праклятая. На выгляд ціхая, сціплая, яна ўжо праз 4 дні аказалася дэманам, які губіць чалавечыя сэрцы. Шкада было пакут. Тата лекар адлупцаваў яго з той дзіўнай прычынай, што перад крывавай аперацыяй ён не прадэзінфікаваў сцізорык, хаця як лекарскі сын мусіў гэта зрабіць. Маці ўчыніла яму судны дзень за скрываўлены рукаў кашулі. Ну такая паследкавая хорошая гісторыя і пра каханне дзяўчына, которая... Ну вот яна спазнае, што хто яна, дзяўчына, это я ўжо жанчына, ад якой там все штабелямі кладуцца, там есть трагедыі. Ой, это да, это вот ты, что в 13 приходите, и они уже познали. Я познал жизнь. Мне здаецца, што ты спазнаў каханне, спрактыкаваны ў сардэчных справах. І гэта маладыя людзі, которые вось все, это каханне на ўсё жыццё, я тут сабе зараз дезинфикованным сцізориком выбью ейное имя, потому что это на все життя. Потом высветляется, что прошло 4 дня. Прошло 4 дні. І ось тому для мене эта книга спочатку она подалась мне такой серьезной. Думаю, зараз будем читать какую-то серьезную литературу, это же детектив, а потом раптом ты ловишь такие моменты, которые тебе смешают, и спочатку ты такой, мне нужно смеяться, это же как бы серьезная литература. Але вось, я тут пагаджуся з тым, што мне, напэўна, і дагэтуль не хапае у той жа падлеткавай літаратуры правадніка вось у гэты свет, таму што я ўжо далёка не падлетак, мой сын яшчэ не падлетак. Але то бок, ёсць сайты, напрыклад, там, дзе я магу пачытаць пра дарослую літаратуру, так? Ёсць пісьменнікі, которых там перакладчыкі, з которым ты часам маеш размову, яны могуць падзяліцца нейкімі сваімі адчуваннямі. Дзіцячыя кнігі тут,
напэўна, тут я ўжо проста начыталася, наглядзелася вельмі шмат усяго, і мне ўжо самой как бы разумею, што мне было б гэта цікава, альбо проста на сыне паспрабаваць. Калі ему заходзіць, то класна. Вось. А з падлеткавай вось тут у мяне ў самой. Это білінг скіну пасля. Я буду дуже удзячная, правда. Ну і мы заўсёды рады любым прапановам. Ёсць кнігі, которые нам прынеслі ў каментары, і мы іх зрабілі потым, таму што мы, ніхто з нас не звяртаў увагу, забыў, не ведаў. А тут раз людзі прынеслі, і такі, о, клас, это крутая кніга. Ну, і я тады, карыстаючыся нагодай, адкрыю кніжны воз. У меня есть спасылочка на мне, на яго. И заодно затестим, ці прогрузилась книга в аппликации. Да. Поглядим. Кармель Макушинский. Дьявол 7-го класса. Пераклад Людмила Дрык. Редакторка Уляна Имша. Письменник с солнцем на гербе. Прадмова от редактора. Чорт выскоквае со скрынки. Композитор Олег Удалеев. Пан профессор Гусоўскі выкладаў гісторыю паводле ўласнага, крыху бязладнага метаду. Кагосьці з вялікіх, што блукаюць па елісейскіх палях або крыляюць сярод зорак, ён вельмі паважаў. Пра іншых разважаў з кплівай пагардай, а таксама былі ў шматлікім несмяротным натоўпе і тыя, пра каго ён не хацеў казаць увогуле. Ён абмінаў іх пры сустрэчы, рабіў выгляд, што не заўважае, не кланяўся. Пра улюбёнцаў прамаўляў з гарачым запалам, піючы ў іх гонар урачыстыя гімны, пасля кожнага выказвання высаджваючы клічнік, нібы кіпарыс на магіле. Пра Напалеона, найулюбёнейшага з улюбёных, пяяў, як натхнёны паэта. Здавалася, што ў кожны момант ён у голас закрычыць «Віват, імператар!» і кінецца ў бой крывавы д'ябал. Напалеон, седзячы верхом на камеце, як на агністым кані, з вялікім задавальненнем прыслухоўваўся да пана прафесара Гусоўскага. Калі б ён мог дацягнуцца з неба, дык прышпіліў бы яму на грудзі крыж ганаровага легіёна. Менш задаволены лекцыямі быў прыгожы Алківіят, пра якога пан прафесар зняважліва казаў, што быў то францік, элегантик і увогуле раздзьмутая персона. Ну, вось такі маленькі кавалачак. Это Іса і Свістулькін і Валянціна Малініна агучвалі гэтую кнігу. Вось, заходзьце, калі ласка, слухайце, свежа выдадзеная, ляжыць, аўтарская музыка, которую написал белорусский композитор Олег Удалеев. Вось, ну, как всегда, максимально белорусский переклад белорусскими артистами, белорусской командой. Вось, от выдавецтва Гутенберг и книжный воз. Мы будем рады любым отгукам. Дякую вялікі Крысціне Дробыш, дзякуй вялікі Марыне Козлоўскай за гэтую сустрэчу. Сябры, слухайце, пампуйце, каму мала, набывайце кнігі, чытайце сваё, райце падлеткам, слухайце крытыку ці прапановы, і вы ведаеце, што да Крысціны можна звяртацца, там Андрэй Бондаренко маша кніжкай, можна паспець дабегчы. Дзякуй. Дякую вам, Лілія Ілюшина задавала неприємне питання.